Сегодня, в ночь расстрелянных поэтов, демократические силы белорусской диаспоры собираются вместе, чтобы почтить память жертв сталинского режима, память представителей белорусской интеллигенции, что погибли в эту ночь. И напомнить, что мы будем помнить, не забудем и не простим не только жертвы сталинского режима, а также жертвы режима Лукашенко. Гэта былі моцныя духам. Гэта былі сапраўдныя, годныя беларусы. І зараз, праз 86 гадоў, такія же годныя беларусы зараз стаяць перад вами. Частка годных беларусаў сядзіць за кратамі. Таму што рэпрэсіі не скончыліся. І мы хацім казаць усім, хто зараз у Літве задаецца пытаннем і падымае пытанне пра тое, што беларусы кажуць, чыя Вільня, ці чыя Літва, ці мы, беларусы, неяк хотим зрабіць дрэннае для Літвы. Это все хлусня. Мы заўсёды сябравалі. І ўсе мы, хто зараз стаіць перад вами, мы як сведчыкі таго, сапраўдныя, таго, што з намі робіць рэпрэсіўная сістэма. Мы сталі эмігрантамі вымушана. Таму што мы падвергаліся такім же рэпрэсіям, як і ў тыя гады. Толькі нас не расстралялі, але знішчылі здароўе. Мы пакінулі свае дамы за некалькі часоў, хто-то за адзін дзень. Пакінулі ўсё, што ў нас было ў жыцці. Нашыя хаты, нашых родных, бацькоў, якіх мы, на жаль, магчыма, даже не сможам пахаваць. Таму што калі мы вернемся на радзіму зараз, нас пасадзяць надоўга. І выйдзем мы адтуль или не, мы не ведаем. Гэтыя рэпрэсіі прадаўжаюцца. І вялікая памяць тым, хто не зламіўся ў 37 году. Вялікая пашана тым беларусам, якія зараз за кратамі і падвяргаюцца рэпрэсіям. Вялікі паклон усім тым, хто стаіць побач са мной зараз. Гэта кожны, я магу сказаць, вялікі беларус. Сапраўдны чалавек сваёй радзімы. Сапраўдны сын, сапраўдная дачка, таму што гэта наша маці радзіма. І мы будзем заўсёды змагацца за яе свабоду і волю. Сёння цяжкі дзень, таму што мы ўзгадваем тых, хто загінуў дзеля нашага добрага і светлага жыцця, дзеля таго, каб кожны з нас адчуваў сябе свабодным. Зараз я запрашаю да мікрафона Тацяну, якая прыбыла ў Літву у кастрычніку 2020 года, якая падверглася рэпрэсіям са стараны катаў, лукашысцкіх прыспешнікаў. Калі ласка, Тацяна. Мы любілі замкнуцца дома, каб не чуць выццё курапатаў. Мы не верылі ў 37-й. І да нас пагрукаў 20-й. Гэта вусціш сапрэлым лісцем набіваецца ў торбы целаў. Я б хацела прачнуцца, выйсці, выплыць, вылецець я б хацела. Мы не верылі ў 37-й, не глядзелі ў твар курапатам. Мы, стаіўшыся, спалі дома. І да нас пагрукаў 20-й. Сёння я прачытала верш
не аднаго з расстраляных паэтаў, а верш, які прысвяціла усім гэтым падзеям сучасная паэтка Наста Кудасова. Яна з Рагачова. Сёння яна, як і шмат хто з нас, жыве па-за межамі сваёй краіны. Сёння яна таксама праводзіць імпрэзу з нагоды, з якой мы сёння тут сабраліся, з нагоды ночы расстраляных паэтаў. Сёння яна разам з Олегам Гарбусам, купалаўцам у Гдыні, будзе чытаць свае новыя вершы. І гэта бясконца, таму што памяць пра тыя падзеі, якія тычацца нашых продкаў і якія тычацца нас саміх на сённяшні дзень, якія так падобныя. Гэта вельмі істотна памятаць пра тое, што было, каб ніколі не дапускаць такога зноў. Жыве Беларусь! Я хацела б па хрумскіх абшарах ісці сабе ў восень, але тут мой народ штодня разбіваецца вобзем. Дякую. Запрошаю до микрофона Эммануэліса Зінгерса, сігнатара незалежнасці і заснавальніка музея Габрэяў у Вільні. Калі ласка. Трудно сегодня говорить, и я должен выступать насчет всех погибших ваших великих представителей культуры, и белорусской, и идиш. Вы можете представить себе 10 миллионов людей, говорящих на идише до войны, от Букарешта до Минска, и от Минска до Вильнюса, от Вильнюса до Риги. 10 миллионов, которые читали Федора Достоевского, Томаса Мана, европейскую литературу на идише. У меня остались последние книжки переводов, гигантских переводов на языке идиш. И перед моими глазами, вспоминая сегодня этот поход против белорусской культуры и белорусского, можно сказать, что это уничтожение всех культур белорусских. Не зря Маршагал покинул и Белоруссию, и Россию. И последние еврейские писатели, которые были расстреляны в 1937 году, были в одном союзе литераторов в Беларуси. А в Вильнюсе на свою бедную голову решение приехать назад в Беларусь в 1926 году из Вильнюса, который в это время был занят Польшей, сделал решение Моше Кульбак. Я, создавая еврейский музей в Вильнюсе, принял этого писателя как одного из самых главных представителей белорусского, литовского и идишистской литературы. Этот гигантский пласт сотен тысяч и миллионов говорящих на идише был расстрелян Сталиным, после этого фашистами. Каждый ребенок в каждой белорусской деревне, а после этого опять Сталиным. Когда Михоэлс был уже в 1948 году убит в искусственной автокатастрофе в Минске. Последний идиш-актер из известного идиш-театра был убит личным указанием Сталина. Как и весь, кстати, антифашистский комитет расстрелян. Так или иначе, сегодня, когда мы имеем тут 100, 200, 300 людей, говорящих на идише в Вильнюсе, мне, как основателю еврейского музея, все-таки хотел бы сказать и о тех, которые в тех селах, городах, городках, штетл, которые сплошным образом говорили на идиш рядом с великим белорусским языком, который уничтожал Сталин и уничтожил, и пытается уничтожить Лукашенко. Мне кто-то говорил из вас, свыше 200 школ на белорусском языке закрыто в течение лукашенковского режима.
все в застенках писатели, поэты, в застенках те, которые хотят продолжать белорусскую культуру, ее поход на Запад. Я склоняю голову над этими людьми, которые не согласны со сталинским режимом в современной Белоруссии. Сталину нет, Лукашенко нет. Спасибо вам, что вы у нас, и вы это не Россия, вы это Беларусь. Спасибо. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Ачу Литва! Я запрошаю Анатолія Хіневіча. Знаходзячыся на радзіме, ён правёў 2,5 гады за кратамі у тюрме. 2 гады з паловай. Малады, сапраўдны беларус. І ён не зламіўся. Ён моцны духам і светлай душой. Ён піша цудоўныя вершы, цудоўна спявае. Гэта сапраўдны годны беларус. Калі ласка, Анатоль. Сёння я узгадаю памяць Юркі Лявоннага, сапраўднае імя Леонид Миколаевич Юркевич, нарадзіўся ў 1908 годзе. З 1934 года сябра Саюза пісьменнікаў БССР, але ўжо 30 кастрычніка 1936 года ён быў затрыманы супрацоўнікам Мінкус. І ў ноч з 28 на 29 кастрычніка цэлы год ён правёў у зняволенні, у катаванні і ў выніку ў 37 годзе быў расстраляны. Распляскалася ў прасторы сонца, зелянее стромкая трава. Ад жыцця не стану я ў старонцы, буду ранне шчыра вартаваць. Будуць песні раўчакамі ліцца, і не сядзе на сукутым жаль. Не пахіліць лоза ў ветерніцы, не загіне ў просіне мяжа. Заглядзіцца месяц сівагрывы, дол пакрые тонкім серабром. Пройдзе ноч няскончаным урыўкам, каб схавацца ў ранні за гарой. У прасторы ураган сваволіць, льецца з клёнаў жоўтае лісцё. Прывітаю я жыццё і словы, як вітае родны брат сестёр. Беларусу сясеріс і бролі. Добрый день, белорусы, дорогие браты и сестры. Adomo Mickevičiaus vėlinės, matyt, yra tas kūrinys, kuris geriausiai aprašo šį laikotarpį. Lapkričio pradžia. Kada mes visi susikaupiame, prisimename ir galbūt atiduodame pagarbą tiems, kurie yra išėję. Пачатак лістапада гэта такі час, калі мы ўсе аддаем павагу тым людзям, якія ўжо адышлі ў іншы свет. Ir aš pasižiūrėjęs puikiai šitą parodą, ekspoziciją. Я паглядзеў гэтую экспазіцыю. Ir visi rašytojai, poetai, kurie buvo nužudyti, jiems buvo arti 30 arba truputį daugiau. Усе паэты, якія былі забіты, ім усім або каля 30, або крыху больш. Bet matyt baisiausia tai, kad jų atmintis yra ištrinama iš Baltarusijos istorijos ir iš žmonių atminties. Самае страшнае, што памяць аб іх стерлася з беларускай гісторыі і з памяці беларускага народа. Aš labai dėkingas tiems, kurie primena ir reikalauja, kad mes apie tai kalbėtumėm ir suprastumėm, kas įvyko ir kas tebevyksta Baltarusijoje. Я паважаю тых людзей, якія памятаюць пра гэта і памятаюць пра тое, што адбываецца ў Беларусі зараз. Bet baisiausia matyti tai, kad 37-ieji tęsiasi. Але найбольш страшнае тое, што 37-й працягваецца. Jis galbūt nėra susijęs su masinėmis žudynėmis ir, kaip sakyti, žmonių viešų sušaudimų ir nužudimų, bet jis tęsiasi kitomis formomis.
Ён працягваецца не ў масавых забойствах людзей, як гэта было ў 37-м, але працягваецца ў іных формах. Šį rugsėjį, kada mes priėmėme pranešimą apie Baltarusiją Europos parlamente, У верасні гэтага года мы прынялі рашэнне пра Беларусь у Еўрапейскім парламенце. ir mes didelę dalį dėmesio ir šiame dokumente skiriame būtent Lukašenkos režimo bandymams ištrinti baltarusišką kultūrą, tapatumą ir apskritai istoriją. І вялікую ўвагу ў гэтым дакуменце мы прыдзялілі спробам Лукашэнкі сцерці беларускую гісторыю і забіць беларускі народ. Aš jūs labai prašau, būkite čia, Gedimino prospekte, kurio vienas iš pastatų buvę KGB rūmai, ant jo pagrindo pamatų yra iškaltos pavardės tų žmonių, kurie buvo tenai nužudyti. Bet būdami čia jūs papasakokite praeiviams, žmonėms, kurie galbūt mažiau žino apie tai, kas įvyko 37 metais kaiminėje valstybėje. Мы зараз знаходзімся на праспекце Гедыміна, дзе таксама ёсць былы палац, не палац, былы будынак КДБ, дзе знаходзяцца імёны забітых людзей. Labai svarbu pasakoti ir atkreipti dėmesį dar kartą į tai, kas vyksta Baltarusijoje. Mes neturime nei istorinės, nei politinės teisės pamiršti mūsų kaimynų kančias, nes jos tęsiasi ir jos yra nežmoniškos. Я вельмі прашу працягваць распавядаць пра гэта мінакам, таму што мы не маем права забыць пра тое, што адбываецца ў Беларусі. O šią susikaupimo valandą dėkui jums visiems, kad jūs primenate savo kovą, savo veiklą. Aš žinau, kaip tai yra sunku ir kartais tenka rizikuoti labai daug kuo. Aš jau nekalbu apie politinius kalinius, kurie yra įkalinti be jokios priežasties ir neteisėtai. Заховаць памяць пра гэта вельмі складана. Я не кажу зараз пра палітвязняў, якія знаходзяцца ў застенках рэжыму. Aš tikiu, kad demokratiška ir laisva Baltarusija pastatys paminklų šitiems žmonėms. Я веру, што дэмакратычная Беларусь паставіць помнікі гэтым людзям. Ir dar kartą, kova už laisvę visada kainuoja, bet būti kartu tarp vienminčių yra labai svarbu. Vienas nenugalėsi. І яшчэ раз, барацьба за свабоду каштуе вельмі дорага, але быць разам гэта вельмі важна, таму што адзін ты нічога не зробіш. Todėl aš dar kartą jums dėkoju. Aiškinkite žmonėms, tai yra labai svarbu. Ir tiek gyvoja Lietuva, ir tiek gyvoja Baltarusija. Я вам вельмі ўдзячны. Гэта вельмі то, што вы робіце, вельмі важна. І жыве Літва, жыве Беларусь. Жыве вечна. Заўсёды, кожную хвіліну мы, наши дзеці, унукі будуць памятаць пра гэтыя цяжкія і чорныя дні у жыцці нашай любой радзімы. Дзе Дзіма, хадзі да мяне, калі ласка. Гэта мой сябра, яго я ментар. Ён прабыў у турме за кратамі 2 гады і 3 месяцы. 2 гады і 3 месяцы не бачыў вуліц, роднага дому, родных. Яго падтрымлівалі за кратамі ў турме такія ж сапраўдныя беларусы. Але гэта цяжкі лёс. І зараз Дзмітр падрыхтаваў верш нашага вядомага дзеяча, які быў таксама расстраляны ў 37 годзе, Міхася Чарота. Ён нарадзіўся 7 лістапада 1896 года і быў забіты 29 кастрычніка 37 года. На той час ему быў усяго ж 41 год. Ён быў першы пралетарскі паэт. Ён верыў у тое, што простыя людзі змогуць зарабіць лепшае жыццё. Ён быў удзельнік літаратурных аб'яднанняў «Полымя», «Маладняк». Быў арыштаваны 24 студзеня
1937 года у Менску пасля нялюдскіх катаванняў асуджаны НКУСам як удзельнік контррэвалюцыйнай арганізацыі. І 29 кастрычніка яго не стала. Ён быў забіты. А той верш, які зараз прачытае Дзміцер, ён напісаў на сценах турмы. І потым усе тыя, хто знаходзіўся у гэтых умовах, таксама вывучылі на памяць гэты верш і перадавалі адзін аднаму. Калі ласачка, Дзміцер. Михась чарот присяга. Я не чакаў, я не гадаў, бо жыў з адкрытою душою, што стрэнне лютая бяда падружыць з допытам, з турмою. Продажных здрайцаў, ліхвяры, мне заціснулі за краты. Я прысягаю вам, сябры, мае палі, мае бары, кажу вам, я не вінаваты. Дякую, Дзміцер. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Пару словаў пра сённяшні дзень, менавіта пра сённяшнюю акцыю, якая ладзіцца зараз у дзесятках гарадоў па ўсім свеце. Здаецца зараз, што эта акцыя была заўсёды, але менавіта ноч паэтаў першы раз адбылася ў 2017 годзе. І заснавальнікам гэтай акцыі, натхняльнікам і галоўным арганізатарам з'яўляецца Дзміцер Дашкевіч. Гэты чалавек зараз за кратамі. Другі раз акцыя праходзіць без яго. Але тое, што яна зараз праходзіць не толькі ў Беларусі, а ў дзесятках гарадоў свету, гэта дасягненне, якім сапраўды можна ганарыцца. І я веру, што праз некалькі год мы ўсе вернемся ў Беларусь, і ўжо ў сотні гарадах Беларусі будзе праходзіць падобныя акцыі. Таксама адной з такіх арганізатараў і натхняльнікаў гэтай акцыі «Ноч паэтаў» з'яўляецца знакамітая беларуская паэтка і пісьменніца Ганна Северынец. Літаральна некалькі гадзінаў таму яна напісала верш, які фактычна папрасіла зачытваць на гэтых акцыях. Зараз я зачытаю яго. Зноў нараджаецца гэты дзень чырвоным ля сцен турмы. А хто там ідзе? А хто там ідзе? А гэта ідзем мы. Мы недабітыя, недазабытыя, недачытаныя, недакаханыя. І па імёнах неданазваныя, нерастраляныя. Горад, застыглы ў цяжкім сне, ты помніш нашу хаду? Мы не сыходзім з вуліц і не забылі сваю бяду. Вось тебе спадчына з мовай матчынай, коштам апошнім так шчыра аплачана. Ну, выбачай, але нельга іначай. Значыць, ціха несуцца праз горад мой, здані ў срэбры, і зноўку знікае за той гарой, у тым самым бары. Сцежкі крыжовыя, шэрыя і пожнія, лісце апошняе, словы апошнія, самыя важныя, кожныя. Гэты верш Ганна Северынец посвятила всім забітым паэтам. Не забудем, не пробачим. Не забудем, не пробачим. Зараз такія цяжкія моманты, прабачце. І ў гэты час, калі ідуць рэпрэсіі на нашы радзімы, калі мы знаходзімся ў вымушанай міграцыі, калі людзі знаходзяцца за кратамі, мы усе павінны разумець, што наша моц у тым, каб аб'яднацца, у тым, каб усе беларусы, якія раз'ехаліся па розным часткам свету, падтрымлівалі адзін аднаго. І гэта неважна, як называецца ініцыятыва, ці арганізацыя, галоўнае, мы беларусы. Сегодня очень больно говорить, и не только потому, что сегодня, 86 лет назад, была в одну ночь
уничтожена практически вся белорусская интеллигенция, поэты, писатели, драматурги, но еще потому, что мы чувствуем все то, что происходило тогда, происходит сегодня в Беларуси. Все те пытки и издевательства, которые были в 30-е годы в белорусских подвалах НКВД, сегодня наши близкие и родные ощущают на себе в подвалах КГБ. Мы долгое время старались не думать про темные страницы нашей истории. И в какой-то степени даже не понимали их, потому что, когда мы читали белорусскую литературу, эти стихи расстрелянных поэтов, я их читала на неклассном чтении, они не болели. Только сегодня начинаешь понимать каждую строчку, каждую букву, пропитанную болью, пропитанную страданием. Сегодня все наши расстрелянные поэты, прозаики, драматурги, все наши классики белорусской литературы, которые погибли в один день, говорят нам: мы не сдались. Уходя туда в ночь, будучи расстрелянными, они все равно остались белорусскими поэтами. Они не отказались от своих взглядов и принципов. Олесь Дудар. Посекли край наш. Посекли край наш пополам, каб панскай вытаргаваць ласкі. Вось гэта вам, а гэта нам. Няма сумлення ў душах рабскіх. І цягнем мы на новы строй старую песню чужую. Цыгане шумною толпой по Бессарабии кочуют. За усходним деспотом царком мы бегаем на задних лапах, Нью-Йорку грозим кулаком и Чемберлена лаем трапно. Засыплем шапками яго, ура, ура, потопим в соплях. А нас тем часом с году у год тут продают узраптом и оптом. Мы не шкадуем мазалёў, мы за чужих проклёны роем, але без торгу и без слов мы отдаем своих героев. Не смеем нават говорить и думать без кремлевской визы. Без нас все робят махляры, ды международные подлизы. Распаўся камень от жальбы, калі б ён знал, як торг над нами вядуть московские рабы с великопольскими панами. О, ганьба, ганьба, у наши дни таки разлом, туга такая. И бают байки баюны северо-западного края. Плюють на солнце и на день, о, дух наш вольный, деты, деты. Им муравьевский гальштук уздеть, нащадкам муравьевским гэтым. Але яшчэ глушыце кроў, гарыць душа, і час настане, калі з поля, з-за бор, каля з-за поля, з-за бароў, по-беларуску сонца гляне. Тады мы ў шэрагах сваіх, быць можа, шмат каго не ўбачым, з тугою ў сэрцы вспомнім іх, але ніколі не заплачам. А дзень чырвоны зацвіце, і мы гукнем яму: добрый день. І са шчытом ці на шчыце Украіну нашу зноў мы прыйдзем. Дзякуй. Олесь Дудар, Беларусь. Край шумливых лесов, край дремотных болот, край отвечную крыўдай замучены, где над долей людской плакал сумный чарот, бы слязилися вербы плакучие. Уладал, кто хотел в этой сумной землей. Все суседи на ее господари. То справлял здек их пан Варшаўскі над ёй, то топталіся боты боярина, и летели вяки, и городный народ вечно гнулся под тяжкой недолею, и марнел сумный край, край лесов и болот. Люд гибел,
у людей бесподольных. Час великий настал. Загорелся пожар. Зазвенели палацы у оконницы. Сход огнями пробил тяжкий мур черных хмар. Заглянуло к нам раницы солнце и поднял голову. Разгорнулся народ, разгорнул свое тело столевое, и над сумною речкой шумливый чарот заспевал, загудел песню новую. Над землею поплыл новый, радостный клич. Видаки всего свету, звучайтеся, распаляйте у души слово вольного знич, от смяротного сну обуджайтеся. Новый выгляд принял край болот и лясов. И, здається, минувшина казка, и не льется уже больше кров родных сынов Беларуси рабоче-селянцев. Дякую.